FM. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. 29 ліпеня у Мінску стартуе любімы мінчукамі фестываль «Вуліца Бразіл», і сёння ягоная куратарка Міла Котка, наша госця. Прывітанне. Прывітанне, Маша. Хацела сказаць прывітанне ўсім на хвалях Еўрарадыё. З вами Міла Котка. Так, Міла, наша былая дыджэйка, і, натуральна, ёсць такая ностальгія, правда, калі сядзеш да мікрафону? Ну, канешне, заўсёды. Радыёэфір гэта ў сэрцы. І мне вельмі прыемна, што не забываецеся, і не гледзячы на тое, чым далей мы займаемся, усе дыджэі Еўрарадыё, сустракацца тут. У мяне шмат новай інфы з таго часу, як я тут працавала. Так што, думаю, можа, сёння мы пра гэта ўсё пагаворым. Пра гэта і пагаворым. Дарэчы, зараз у нас ужо не толькі радыё, бач, мы развіваемся, у нас ужо зараз і стрымы. Нас можна глядзець у Фейсбуку, Аднакласніках, ВКонтакте, на канале YouTube. І, дарэчы, падпісвайцеся на наш канал YouTube, ставьте лайк гэтаму відэа, і яшчэ там трэба нейкі званочак націснуць, каб карацей вам прыходзілі паведамленні пра нашыя новыя ролікі. Слухай, ну, фестываль «Вуліца Бразіл» меў... Я просто думаю, што скажа наш інжынер, калі гэта вы зараз убачыце ў эфіры. Калі ўжо відэо, то трэба ўжо ўпрыгожваць студыю. Я тут ось новых налепачкі і дырэктар што скажа, ну ладно, буду браць удар яму да спадабаецца. сябе. Добра, я спадзяюся, што ўсё ж это дэмакратычнае, а не кансерватыўнае радыё, правда? Карацей, фестываль «Вуліца Бразіл» сёлета святкуе сваё 5-годдзе, але пры гэтым фэст быў у такой невялікай паузе, так? Браў паузу, невялікі адпачынак. З якімі эмоцыямі ты зноў прыступіла да гэтай справы? Чаго чакаць нам ад фестывалю сёлета? Ось, бачыце, з якім азартам я прыступіла да 5-го фестывалю. Насамрэч, ёсць такая клёвая фраза, яна гучыць так: спыніся і пачні. Мне падаецца, ўсё, што адбываецца ў нашым жыцці, мусіць калісьці быць пастаўлена на паўзу, каб была магчымасць пераасэнсаваць тое, што ты робіш. Таму што калі ты ў такім стрымы, у патоку, ляціш некуды быццам без вадападу, можна не туды і прыляцець часамі. Ну, для мяне гэта быў важны этап пераасэнсаваць усё тое, што было зроблена, таму што фестываль пачынаўся з маленечкага праекту, калі там мы прывозім аднаго бразільскага мастака, дзвюх, і знаходзім яму пару беларускую, ну, такіх жа мастакоў у гэтай галіне мастацтва, і нешта робім у Менску, да такога вельмі буйнога праекту, фестывалю з шматлікімі накірункамі, не толькі стрит-арт, як мастацтва, мы нават так уже і не называемся, мы называемся урбан-арт, таму што до нас далучыліся яшчэ урбаністы, архітэктары, эколагі, мы робім вялікі ОПНР, святкуем закрыццё фестывалю, у нас паралельна яшчэ сацыяльныя праекты робяцца, выставы, і, ну, увогуле, такі вялікі гігант. Шчыра скажу, я не была да гэтага гатовая, так вось кожны год павялічваць фестываль у 2, у 3, у 4 разы, і трэба было просто спыніцца, каб, ну, выжыць насамрэч. Я за гэты час шмат павандравала, я пабыла ў Бразіліі яшчэ адзін раз, але ў гэты раз даехала да Амазонкі, пазнаёмілася з індзейцамі, пабыла і як бы падаследавала больш глыбей іх культуру, нават прымала ўдзел у рытуалах індзейскіх, вельмі цікавых. Таксама з'ездзіла як куратар па розных студыях мастацкіх, менавіта да мастакоў. Паглядзела, што адбываецца з Менскам, калі я ў ім нічога не раблю. І што цікава адбываецца з Менскам, калі ты нічога з ім не робіш? Цікава, шмат чаго насамрэч адбываецца, але вось такога кансалідацыі нейкай, так, тое, чым насамрэч самае складанае ў праекце «Вуліца Бразіл», гэта было кансалідаваць людзей па розныя бакі ўсяго. Таго, гэтага, розных накірункаў. Я вельмі люблю аб'яднанні, аб'ядноўваць, ну, лічу, што мы, як людзі, homo sapiens, ўсё ж такі ўжо дараслі да таго, каб не ваяваць адзін з адным, не выдумляць нейкія, не ведаю, прычыны, каб ненавідзець адзін аднаго, а ўсё ж такі імкнуцца да таго, каб мы аб'ядналі нейкі свой сусветны розум чалавечы, і, ну, каб
жыць было ўсім зашыбісь. І вось гэтым праектам мы гэта спрабуем зрабіць, але гэта вельмі такая нялёгкая праца, таму што, ведаеце, у кожнага ёсць свае звычкі, у кожнай структуры ёсць нейкія свае такія ўжо рэльсы, па якіх яны ходзяць, а разумееш, што каб усім было больш-менш прикольна, трэба неяк зусім ужо па-іншаму працаваць. І вось наша задача была заўсёды слухаць адных, слухаць другіх, адныя на адних скардзяцца, другія на другіх скардзяцца, і вось нешта такое рабіць. І вось за тыя, напрыклад, 2 гады, пакуль не было праекту, напрыклад, нават той жа Кастрычніцкай можна заўважыць, што там яшчэ працягвае быць кам'юніці, якую, дзякуючы нам таксама здалося збудаваць, але ўжо і з'явілася там такая зусім некая хаатычная рэч, такая ўжо, дзе людзі проста прыходзяць, каб на хайпе гэтай вуліцы, не ведаю, грошы зарабіць, нешта там пабудаваць, хутчэй нейкія там шашлыкі папрадаваць. Шапікі з шашлыкамі і халатамі. Нешта такое. Гэта звычайна так. Нешта становіцца модненькімі, ўсё хочуць з гэтага скарыстацца. Але гэта таксама нармальна. Нам і гэта падабаецца, таму што такім чынам мы вывучаем, увогуле даследуем, як жыве наш горад і што ў ім адбываецца. То бок цікава было паназіраць, вельмі шмат ёсць матэрыялу для даследавання, для пераасэнсавання, і вось у гэтым годзе мы ўжо пачнем разбірацца з усім, што мы надумалі і пераасэнсавалі за ўвесь гэты час. Гэтая пазітыўная дзяўчына, гэта Міла Котка, куратарка фестывалю «Вуліца Бразіл», урбан-арт-фестывалю, які 29 ліпеня стартуе на мінскай вуліцы Кастрычніцкай. Усе так думаюць пра вуліцу Бразіл, што гэта выключна вуліца Кастрычніцкая. Насамрэч, гэта план такі наш быў. Сканцэнтраваць усё, што магчыма сканцэнтраваць на гэтай вуліцы, яе асяроддзі, каб быў бачны вынік. Так падаецца мне, што за 4 гады гэты вынік стаў бачным. І гэты вынік пачаў запускаць іншыя ўжо працэсы па тым, што адбываецца за гэтай вуліцай. Мне гэта вельмі падабаецца. Але заўсёды фокус яшчэ фестываля быў па ўсім горадзе. Муралаў, гэтых вялікіх манументальных працаў ёсць шмат у розных раёнах гораду. 38 арт-аб'ектаў, так? За 4 гады было створана. 38 арт-аб'ектаў, і гэта не толькі муралы, гэта і мы распісвалі і вагоны метро, і трамваі, і рабілі... І скульптуры. Некаторыя з іх ужо не дажылі да нашых дзён. Але гэта нармальна. Мы працуем з мастацтвам у публічнай прасторы. Проста канцэнтруемся на Кастрычніцкай. Каб там былі бачныя змены. Гэта такі наш эксперыментальны плейграунд. Таксама гэта не ўсім падабаецца, напрыклад, некаторым мы ўжо нават такія каментары і самі нават часамі, калі бачым 4-гадовай даўніны фоткі, калі мы адбіралі будынкі, бачылі іх такімі шэранькімі. Ведаеце, бо цікавіць заўсёды перамены. Калі шэрай нічога няма, ты робіш мастацкі твор, і гэта змена дае энергію, бо энергія, яна заўсёды ў дынаміцы. І калі ўжо шмат, напрыклад, колеру, калі, мне падаецца, што праз 2 гады гэта будзе вельмі такі скандальны арт-аб'ект, калі мы возьмем і проста вернем у першапачатковы стан якую-нибудь сценку завода Кастрычніцкай рэвалюцыі. Дынаміка, галоўнае, каб была дынаміка, але яшчэ не ў гэтым годзе. У гэтым годзе мы ўсё ж таки будзем дадаваць мастацтва, таму што ёсць мастацтва, яно ж рознастылёвае, можна па-рознаму глядзець. Галоўнае, каб не паўтарацца заўсёды, не паўтарацца ў дадзеным месцы, таму што зразумела, што шмат чаго ўжо было ці ў Нью-Йорку, ці там у Берліне, ці ў той жа Бразіліі, але ўсё роўна з нашым культурным кантэкстам, што б ты не капірваў, ці не браў нейкі досвед, заўсёды атрымліваецца нешта зусім іншае. Але на Кастрычніцкай ўсё ж будуць яшчэ нейкія новыя муралы, ці ўжо вы, што маглі, ўжо замалявалі? Вы ж ведаеце, што прастора яна такая, яе можна абмяжоўваць, і тады ты будзеш такі абмежаваны сценамі. А калі ты малюеш мастацтва, яна пашыраецца, і навукоўцы даўно ўжо вынайшлі, што наш сусвет гэта не вселенная, гэта ўжо мульцівселенная, таму можна з Кастрычніцкай такую мульцісусвет
свет зрабіць. Так, мы дададзем яшчэ 3 мюралы на Кастрычніцкай вуліцы, можа нават больш, і будзе яшчэ зроблена некалькі мастацкіх інсталяцый, ну, як бы скульптур такіх дзівосных, розных. Якія яшчэ пляцоўкі ў горадзе будуць вами акупаваныя, скажем так? Ну, мы нікога не акупіруем. Насамрэч, нашы... Можа, гэта крышку адрозніваецца ад такога стрит-арту гонза, так? Але ўсе тыя мастацкія творы, якія з'яўляюцца, яны з'яўляюцца з узгаднення, ці бы як з жадання тых людзей, якія жывуць там, ці знаходзяцца ў нейкім будынку, ну і гарвыканкама таксама. Гэта не добра і не дрэнна, гэта просто так ёсць, бо такі вялікі фестываль, каб мастакі змаглі зрабіць вельмі сур'ёзную і такую вялікую працу, ім патрэбны час. І гэты час ніхто не дасць зрабіць нешта так уціхара, калі ў цябе няма там 2 тыдняў нармалёва намаляваць нешта. Мы ў гэтым годзе вырашылі яшчэ пайсці ў той бок, дзе ёсць завод «Гарызонт» на Куйбышева. Там таксама такое месца крэатыўнае збору ўсіх. Песочніца, так. Там будзе... Ну, корпус мы ўжо крышку... Аздобілі. Прывялі ў парадак. Не, дадалі свайго бачання туды. Гэта ж культурны цэнтр корпус. Дадалі там яшчэ як бы спецый сваіх культурных, мастацкіх. Бо ў корпусе ў самім у сярэдзіне все нормально. Мне падаецца, што там добрая культурная праграма, вельмі насычаная, і папа-бо з Машай робяць вельмі выдатную працу. Вось, і хочацца ў такія месцы прыходзіць больш, чым, не ведаю, нейкі там невядома дзе, невядома ў якім месцы, невядома для каго рабіць. Хочацца, каб гэта было ўсё ж такі месца, дзе канцэнтруюцца людзі, бо публічнае мастацтва, яно пра гэта. Так, зразумела. Калі браць нейкія іншыя... Не, слухай, давай пачнем з таго, што я чула слова «біеннале». Ввогуле, што сёлетні Урбан арт-фестываль вуліца Бразіль будзе уяўляць сабой біеннале. Вось што ты маеш на ўвазе, калі гэта гаворыш? Біеннале — гэта любы івент, які праходзіць раз у 2 гады. Вось мінулым годзе яго не было, таму у наступным годзе яго таксама не будзе. Ага, то бок гэта ўсё ж такая навінка, што вы будзеце ўсё ж рабіць фэст раз на 2 гады. Раз на 2 гады, і гэта нармальна. Акурат можна горад адпачыць ад усяго, і можна... Бо калі рабіць гэта кожны год, уже не застаецца часу на даследаванне, таму што прадакшн займае год, пастпрадакшн таксама займае вельмі шмат часу, а дзе той час, каб знайсці нешта новае, так? Вось, дарэчы, не толькі мы адныя перайшлі на фармат біеннале, вядомы фэст ФСП, Фрікі Сама Парті, яны таксама сказалі, што мы тут не ракеты ў космос запускаем, робім фэст, але паміж фэстамі хочам яшчэ жыццё жыць. І мне падаецца, гэта правільна. Ввогуле, ведаеце, людзі шмат чаго напрыдумлялі ў сваім жыцці, і вельмі шмат напрыдумлялі абавязкаў. Але вось калі глыбока заглянуць у сябе, унутр сябе і запытаць, а ці ўсе твае гэтыя абавязкі падабаюцца ў даўжыні сваёй перспектыве. І мне падаецца, што вельмі клёва, калі каманда яшчэ атрымлівае асалоду гэта ўсё рабіць, таму што з намі працуе вельмі шмат людзей, больш за 500 чалавек у арганізацыі. Да нас сёлета 400 валанцёраў ўжо заявкі падалі, каб все хочуць неяк спрычыніцца да гэтага івенту. Ну і калі мы гэта будзем рабіць штогод, мне падаецца, што 2 гады максімум, пасля ўсе павыгараюць і больш не будуць карысныя ні сабе, ні свету, ні месца, дзе яны жывуць. Таму трэба таксама экалагічнасці прытрымлівацца і ў гэтым. Гэта вельмі важна. А так, біеннале клас, у нас будзе год на кансалідацыю праектаў, і, магчыма, мы яшчэ будзем рабіць такія кропкавыя івенты. Каб ніхто не забываў нічога, правда? Ну, хай забываюць, мы ж нагадаем. Я увогуле пра гэтую памяць можна шмат чаго казаць, але мне ўсё ж такі падабаецца накірунак, якім я абрала, гэта стрит-арт ці урбан-арт, вось нешта такое мабільнае, дынамічнае, тое, што можа знікнуць, і норм. Давай перарвемся на паузу. Зараз будуць навіны на Еўрарадыё. Нагадаю, што наша сённяшняя госця, куратарка Урбан арт-фестывалю вуліца Бразіл Міла Котка. Будьце тут.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. На трасе Мінск-Магілёў грузавіка выбухнула кола, ён пратараніў маршрутку, рух заблакаваны. Гэта сур'ёзная аварыя адбылася сёння ў дзень прыкладна о 14 гадзіне на трасе М4 Мінск-Магілёў. Паводле папярэдняй інфармацыі ёсць і пацярпелыя. Прычыны і абставіны здарэння цяпер высвятляюцца. Сёння Злучаныя Штаты Амерыкі адзначаюць Дзень незалежнасці. 4 ліпеня 1776 года была падпісаная дэкларацыя незалежнасці ЗША ад Каралеўства Вялікая Брытанія. У рамках святкавання самага галоўнага дзяржсвята ва ўсіх штатах адбудуцца ўрачыстасці. Напярэдадні прэзідэнт ЗША Дональд Трамп паведаміў, што па вуліцах Вашынгтона будзе прадэманстравана ваенная тэхніка, у тым ліку і некалькі знішчальнікаў-бамбавальнікаў М-35. У той жа час у Мінску адмянілі прэс-канферэнцыю пра святкаванне Дня незалежнасці. Усё гэта звязана з учорашняй трагедыяй. Прэс-служба Міністэрства абароны Беларусі ў тэлеграме паведаміла, што падчас салюту 3 ліпеня вайскоўцы не пацярпелі. Адбылося 4 выбухі феерверачных вырабаў, салютныя установкі разбураныя, разляцеліся аскепкі, якія забілі адну жанчыну і паранілі яшчэ 9 чалавек, распачатая крымінальная справа. У Віцебску вербавалі прастытутак для працы ў Расіі. Займалася гэтым 24-гадовая былая прастытутка, якая мае шырокія сувязі ў міжнароднай секс-індустрыі. Яна і арганізавала ўласны канал пастаўкі жывога тавару ў Расіі. Узбуджаная крымінальная справа па артыкуле арганізацыі ці выкарыстання занятку прастытуцыяў, спалучаная з вывазам за межы дзяржавы. Еўрарадыё.фм. Працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Я нагадаю, што з 29 ліпеня па 10 жніўня ў Мінску пройдзе 5-й па ліку Urban Art фестываль «Вуліца Бразіл». І куратарка фестывалю Міла Котка сёння нашая госця. Слухай, ну натуральна, што цікава, колькі мастакоў сёлета прыедзе ў Мінск, так, ці будуць нейкія знаёмыя ўжо твары, вось, і ці будзе карнавал, таму што, ну, хутчэй за ўсё, шмат хто з мінчукоў чакае карнавалу. Вось гэтага самага вяселля. Я учора акурат думала, што добра было б, калі б Дзень незалежнасці быў не з танкамі, а такім вот бразільскім карнавалам. Усім бы было значна лепш. Так, па парадку, да? Колькі мастакоў. Вы думаеце, я іх лічыла? Не лічыла. Я вось толькі сёння была ў горадзе, падала там concept boards, розныя ідэі, праекты, якія мы падрыхтавалі. Гэта праект урбаністычны і праекты мастацкія. Адзінае скажу, што з Бразіліі будзе колькі чалавек? 5 мастакоў, один архітэктар прыедзе. І у нас з іх ёсць навіна. Мы ўпершыню запрашаем дзяўчыну мастачку. Так, яна прыедзе з Рыё-дэ-Жанейра. Вырашылі гэтым разам паглядзець, як фемін-арт будзе выглядаць на вуліцах Менску. Таксама, мне падаецца. Фемін-арт будзе на Кастрычніцкай? Не на Кастрычніцкай. Мы шукаем ёй зараз цікавую пляцоўку, таму што гэта прикольна, што яна дзяўчына, але калі мы падалі ёй спіс з усіх лакацый, яна выбірала самыя гіганцкія муралы, самыя гіганцкія пляцоўкі, там цэлы завод. Ці яшчэ што-небудзь. Вось розніца. Звычайна, напрыклад, калі даеш выбраць мюрал беларускім мастакам, хлопчыкам, яны часцяком выбіраюць нешта паменш. Ну, мы сціплыя ўсе ж людзі. Вось. Бразільцы розныя. Вось гэта першая жанчына, якую мы запрашаем, і яна выбірае самыя вялікія. Ну, вось мы з самых вялікіх ёй, ну, думаем, якая больш будзе падыходзіць, таму што таксама наша задача як куратараў яшчэ глядзець, каб пасавала гэтае мастацтва таму месцу, дзе яно знаходзіцца. Ну, напрыклад, калі там якое-нибудь
Ну, ведаеце, все ж таки мы больш ведаем горад і дзе што, і хочацца, калі нешта кудысьці ўпісваць, то каб яно было трапным там. А гэта ведаем толькі мы, бо бразільцы тут яшчэ ні разу не былі. Але двое з гэтых 5 гэта ўжо, канешне, знаёмыя, як ты сказала, твары. Гэта нашы пакравіцелі нашага фестывалю. Таксама часцяком яны выступаюць як сакуратары, яны раяць нам некаторых мастакоў. Гэта браты-блізнюкі, Жэміус, так, яны мы іх вельмі любім, яны вельмі любяць нас і вельмі шмат, дарэчы, кажуць у шматлікіх інтэрв'ю, што гэта вельмі унікальны фэст. Ну, не хочацца сябе хваліць, я не люблю, але мне вельмі запалі ў душу іх словы, што гэта фэст, дзе да мастакоў ставяцца як да людзей, як да сапраўды мастакоў. Ну, гэта складана, насамрэч, але мы такую місію сабе абралі, што мы прапагандзіруем, не ведаю, як это сказаць, што мы вельмі клапоцімся пра мастацкую свабоду. Менавіта свабоду мастака маляваць тое, што ён хоча зрабіць. Бо, ведаеце, зараз свет вельмі... Я не кажу пра, напрыклад, нейкія кан'юнктуру менавіта, можа, дзяржаўных і нейкіх установаў, якія баяцца. А гэта, ведаеце, нават самае меншае склапот, таму што часцяком яны пагаджаюцца на ўсё, але самае складанае ў наш час гэта пазбавіцца маркетынгавай кан'юнктуры. Зразумела, што фестываль не камерцыйны і шмат арганізацый датуюць свае грошы на тое, каб падтрымліваць гэтае мастацтва. Але вось дамагчыся таго, каб не ўмешваліся ў гэтыя працы, каб не малявалі на замову, а каб мастак мог проста зрабіць тую працу, якую ён лічыць самае важнае ў ягоным жыцці, вось гэта складана. Але мы з гэтым працуем, і я ўдзячная, што ў нас такія клёвыя партнёры, якія сапраўды пагаджаюцца, рызыкуюць, але даюць мастацкую творчасць вось нашым хэдлайнерам. Так што тыя арганізацыі, якія нас падтрымліваюць, дарэчы, з іх ёсць і дзяржаўныя, гэта Крыніца, вось яна ўжо даўно падбіралася пад наш фэст, і вось у гэтым годзе будзе яго падтрымліваць. І на Open-Air мы таксама з імі ладзім вялікі клёвы спот. Гэта Данон, таксама яны выпусцілі свой новы прадукт, нейкі там трапічны, і вось прывозяць мастака з Бразіліі. І энергетычны напой Бёрн, вось яны ў гэтым годзе цэлую пляцоўку на закрыцці на тым карнавале, які ты кажаш, падтрымліваюць. Ёсць яшчэ вельмі шмат, канешне, арганізацый. Гэта і Фарбы, гэта і Белавія, гэта і там, дзе будуць жыць, і той, хто будзе карміць. Ну, як бы вуліца Кастрычніцкая, дык увогуле напалову ўся скідваецца на гэты фэст, таму што тым рэзідэнтам, хто там жыве, вельмі падабаецца, і кожны неяк спрычыняецца, кожны робіць штосьці. Там Дэндзіленд, напрыклад, які толькі там адчыніўся. Яны будуць рабіць нешта звязанае з модай. Галерэя будзе рабіць нешта звязанае з мастацтвам, там арт-кірмаш, напрыклад, дзе ОК-16 мы там будзем рабіць сустрэчы. Ну, то бок кожнае месца неяк актывізуецца на фэст, каб зрабіць там прикольна. І мне падаецца, што любы гарадскі івент быў бы крутым, калі б проста кансалідавалася творчы патэнцыял тых, хто знаходзіцца ў нейкім месцы. Але вяртаюся да мастакоў. Вось мастачка, два мастака з Бразіліі, з Жэміус. Ну і далей ідуць... яшчэ адзін архітэктар, бо ў нас ёсць урбаністыка, і Лоуренса Жименес, адной з такой круцяцкай студыі ў Сан-Паулу, ён кіруе гэтым працэсам, з Менску-мінская урбаністычная платформа. Ёсць новыя прапановы для вуліцы Кастрычніцкай, цікавыя. Я вельмі спадзяюся, што нам давядзецца рэалізаваць некалькі такіх крэйзі задумак. Ну, самае, што там просіцца, гэта ўжо даўно зрабіць гэтую тэрыторыю роўна як для пешаходаў, так і для машынаў і рознага роду транспарту. Такой shared space, дзе ўсе на роўных ходзяць, гуляюць.
Ну, можа, на фестываль у нас хаця б атрымаецца гэта. А з беларускага боку у нас быў такі выклік знайсці новыя імёны, і мне падаецца, што мы іх знайшлі. Ёсць шмат маладых мастакоў ці мастакоў, якія яшчэ не былі ў лайнапе вуліцы Бразіл, якія зробяць свае вялікія працы ў гэтым годзе. Так што хутка мы надрукуем афішу, там будзе шмат такіх дзівосных імёнаў: доктар Ой, Ваддік Фін, ведаеце. І вы, я думаю, зможаце ці там Хвостов. Ну, это ж традыцыя такая, што ўсе мастакі стрит-арту, і ўвогуле мастакі, яны робяць, бяруць сабе такія дзівосныя імёны. Але у нашым фестывалі мы ж не толькі звяртаемся да мастакоў стрит-арту, а яшчэ і галерэйных мастакоў, і выцягваем іх на вуліцы. Вось у гэтым годзе адзін з хедлайнераў беларускіх, гэта Захар Кудзін, мастак, ён таксама велічэзную сцяну абраў, будзе там краскапульта просто паліваць фарбамі, тоннай фарбай, рабіць сваё абстрактнае мастацтва ў горадзе. Але прикольна, так, удзельнічаюць у фестывалі урбан-арту, заявляюць: я ні ў якім разе не стрит-арт-мастак, я мастак. Ну, мы вырашылі: да все вы мастакі, добра, галоўнае рабіць мастацтва. Слухай, класна. А што тычыцца карнавала, так. Карнавал гэта вялікая кропка такая, не кропка, гэта клічнік. Клічнік напрыканцы фестывалю, таму што так ідзе, што мы 2 тыдні працуем усе, проста як пчолкі, там малююць, там будуюць, там праходзяць кожны дзень нейкія івэнты, сустрэчы з мастакамі, з архітэктарамі, паказваем кіно, там, не ведаю, танцуем. Так, нават мода будзе. Мы ў гэтым годзе замовілі калекцыю у класнай беларускай дызайнеркі, якая жыве ў Берліне, Наташы Калбанавай. Яна робіць спецыяльныя нам фэшн ад вуліцы Бразіл, і мы робім яшчэ аксесуары. Наша ідэя ж пра вельмі глядзім у бок экалогіі, устойлівага развіцця, і вось мы, напрыклад, баннеры з мінулагодніх фэстаў не выкідваем іх, а робім з іх нейкія там заплечнікі ці гаманцы. У гэтым годзе нават спрабуем выкарыстаць гэтыя балоны з-пад фарбы, зрабіць з іх там пеналы, напрыклад. І, ну, то бок, будзе шмат актыву, будзем нават лес сажаць на Кастрычніцкай вуліцы. І ўсё гэта скончыцца 10 жніўня, але каб скончвалася, як это, ёсць такая фраза на партугальскай мове: «Феша ком шави діору», зачыніць залатым ключом. І вось будзе вялікі опен. Хочацца аб'яднаць усіх, хто жыве на этой працуе на гэтай вуліцы. Хто там творыць творчасць, хто там выходзіць, тусуецца, хто там працуе, хто там піліць і музор там же на гэтым заводзе, там творчасць, так, той, хто там, не ведаю, водку варыць, той, хто там... Што б там не адбывалася, круто мець некую еднасць, адзінае чалавечае племя, не ведаю, якое на адзін дзень аб'яднаецца, і мы аздобім гэтае аб'яднанне клёвай культурнай праграмай. Праграмай закрыцця займаецца Карней, Радіо Плато, калі ведаеце, ён был рэдактар 34 Магнет, і ён вельмі клёвы камунікатар, музыка. У нас будзе 5 музычных сцэнаў розных стыляў, жывая музыка, будзе чил-зона, дзе можна будзе паспаць нават, будзе зона з хіп-хоп музыкай, свабода стиля, там батлы брэйк-дансу, будзе зона з сацыяльнымі танцамі, ну, бразільскімі рознымі, дзе можна будзе патанчыць і майстар-класах паўдзельнічаць. З музыкі дыджэйскай, канешне, з рознага кшталту музыкай. Прикольна, што ў гэтым годзе нам шмат пішуць саміх музыкаў, якія хочуць паўдзельнічаць. Такі гарадскі пікнік, не ведаю, з вельмі клёвым узлом, і будзе вельмі шмат яшчэ смачнай ежы, будзе шмат, ну, як я сказала, мастацкага кірмаша і экстрым-зона нават, там, дзе можна, там, не ведаю, сальта на веліках парабіць і на скейтах пакатацца. Спрабуем усіх зацягнуць на фэст, і, дарэчы, калі, можа, мы б кагосьці забыліся, а хтосьці хацеў бы там прысутнічаць, лістуйце да нас, мы яшчэ ўкінем, знойдзем вам заўвуголле на гэтай вуліцы, завулачак які-небудзь, бо
Но толькі так можна, мне падаецца, атрымліваць асалоду ад горада, у якім жывеш. Калі ты прыходзіш, бачыш шмат знаёмых людзей, бачыш клёвую движуху, і кожны пастараўся. Ведаеце, ёсць розніца, калі ты прыходзіш і спажываеш, альбо ты прыходзіш і бачыш чысціню сябе ў гэтым усім. То бок тваю тусовачку, ці твои вось рабяткі нешта там робяць, ты прыходзіш падтрымліваць. Тады зусім іншыя вайбы. Тады вайбы не такія, я прыйшоў, і все ўсім недовольныя, таму што не так выступілі, а і гук не такі, а так усе перажываюць, каб там было добра, і таму некі такі просто агульны пазіціў. Андрей Дмитриев, я так думаю, что это той самый Андрей Дмитриев, пишет нам комментик. Мила не выдержала, и это хорошо. Я не вытрымала, што менавіта? Ты не вытрымала паузы, я так разумею. Не вытрымала паузы. Ну, я больш чым упэўненая, што калі скончыцца гэты фэст, я зноў скажу, я никогда в жизни, ніколі больш не буду рабіць ніякіх фестываляў. Пасля я з'еду ў пустыню на месяц, каб не было нікога побач мяне. Пасля я не ведаю што, падарожнічаю, а пасля па крышачку жыццё зноў вернецца ў мяне, і зноў нейкія ідэі прыйдуць, і людзі пачнуць пісаць, што як было крута. Ну, я спадзяюся, што будзе крута. Ніколі ж не ведаеш, як будзе, але, ведаеце, гэта як жыццё. Яно якое ёсць. Вось якое ёсць, такога мусіш яго шанаваць. Слухай, але я думаю, вот усе людзі, якія хоць раз пабывалі на вуліцы Бразіл, я ні разу не чула, што было не круто. Мне кажется, што все... Ну, у любым выпадку, нават калі было не круто, то зараз ужо не ўспомніш, што там было не круто, і все думаюць, блин, было ж насамрэч круто. Ну, правда. Ну, ёсць такая фраза, яна мне вельмі падабаецца, яна філосафа аднаго Вільямса. Рабі так, ці думай так, быццам бы твае дзеянні на нешта ўплываюць. І сапраўды, зараз вельмі модны такой накірунак у псіхатэрапіі, называецца когнітыўна-павядзенческая тэрапія. Яна азначае тое, пра што яна? Пра тое, што нашыя думкі ўплываюць на нашыя дзеянні больш, чым дзеянні на думкі нават. То бок, як ты сабе запраграмуеш, так і у тваім жыцці адбываецца. І гэта ўжо навуковы факт. І то бок, псіхолагі зараз уже працуюць па гэтай схеме і лечаць людзей. І таму, калі вся каманда вуліцы Бразіл вось у такім настроі транслюе, што ўсё будзе добра, ну як інакш? Ну, мусіць нават гэтыя аблокі разысціся, каб сонца выйшла, нават калі ў той дзень будзе прагноз шторму. Ну что ж, я жадаю, чтобы классно все пройшло, як вы там себе запланували. І нагадаю нашим слухачам і глядачам, натуральна, што з 29 ліпеня па 10 жніўня ў Мінску па ўсім горадзе пройдзе Urban Art фестываль вуліца Бразіл, і сёння ягоная куратарка, галоўная зачыншчыца Міла Котка была ў нашым эфіры і дзялілася сакрэцікамі. Дзякуй усім. Ну і не забывайцеся пра добры настрой і ведайце, што ён ваша судьба. Лёс. Лёс. Такі лёс. Я ухожу, оставляю.